Галоўная пагроза беларускай эканоміцы – гэта Расія. Калі я чытаю заявы беларускага пасла ў Расіі пра тое, што доля экспарту ў гэтую краіну складае 67% ад агульнага аб'ёму, што раней у 2020 было 40%, і вось такі рост – гэта добра, бо там у нас вялікія магчымасці. Мне хочацца спытаць, санітары побач ёсць? Памерыце яму ціск, тэмпературу, праверце, як ён на святло рэагуе. Можа, ён пераеў свежай беларускай бульбы? Што ж добрага, калі беларускі экспарт пры ўсіх гэтых цудоўных магчымасцях падае, а імпарт актыўна расце. Дзірка ўжо на $1 мільярд, без усялякіх нацяжак. Аўтобусы ў мінулым месяцы прадалі ў Расіі ўсяго 2. Раней прадавалі па 100 штук на месяц. Продажы МАЗу упалі на 40%. Нават Лукашенко жаліцца на праблемы на расійскім рынку. А вось гэты грамадзянин, пазнаёмцеся, пасол Александр Рагожнік, трымаецца так, нібы гэтага ўсяго няма. Нібы ён пасол у Польшчы ці Літве, дзе працягваецца нармальны эканамічны рост, а не ў крызіснай Расіі, дзе ўжо дзяржаўныя прапуцінскія эканамісты ўключылі сігнал трывогі.